апошнія дні годы традытына напоўнены пра святочнымі клопатамі але за марафонскім бегам па магазинах і бессэнсоўным шоопингам ці часту узгадываем мы пра сапраўдны сэнс свята якое і дало адлік год новага часу про нараджэнне христова свята якое яднае ўсе хрысціянскія канфесіі не менавіта яго святкуюць і да гэтага свята адносятся тое что такі вялікі перыяд нам не спрабавалі навязаць свята новага года, Мачыма гэта атрымалася у іншых краінах свету гэта проста сільвестравая ноч, ноч пераходу ад аднаго года да другого гэта Божае нараджэнне, гэта вельмі вялікі перыяд у святкаванні в сііх хрысціянскіх канфесіях чатыры прысвятоныя тыдні у візантыйскай традыцыі пост з пэўнымі абмежаваннямі у заходні адвент з прыгожымі сімбалами вянка свечкі гэты час пазначаны чаканні это таксама і жанчына калі чакае на нараджэнне дзіцятка для яе самое важнае гэта дзіцятка усе іншыя рэчы яны адыходзяць на іншы план тые якія раней былі важныя там знешняга выгляду нейкай прыгажосці знешняй для яе важна каб адбылося у тое, што напэўна, цяпер больш за ўсё як клапоціць гэта нараджэнне новага жыцця. Мы хрысціяне таксама так чакаем нараджэнне гэтага новага жыцця ў сабе духоўнага жыцця і аднаўленне гэтага гэта жыцця. Везумоўна, гэты перыяд мае свае розныя такія знешнія знакі і адным з такіх знакаў ёсць вось гэты вянок раратны ы свечкі аныяразы сімвалізуюць чатыры тыдні. Гісторыя гэтага вянка яшчэ з 19 стагоддзя у нямецчынне гэта было прыдумана такая традыцыя. Адентывы вянок, які мае крылую форму, азначаенасць сям'і жонкі мужа, бацько і дзяцей. Чатырры свечкі ў гэтым вянку запальваюцца адна за адной, чатыры недзелі ад вянту свечка як абавязковы сімбал і ў храмах ёсць одна свечка якая вельмі вялікая якую мы бачылі як запалівалі марыйная свечка яна запальваецца на службах якія прысвечаны пане марыі якая павінна нарадзіць есуса Хрыста Ддзева марыя і гэту свечку запальваюць і яна запаленая тады ў храмах, у касцёлах не запалёецца святло. Усе выходзяць з ліхтарыкам, якія вось тут на алтарнай частцы ў нас стаіць. і душы з гэтымі ліхтарыкамі мы уносім святло ў касцёл і праз свой спеў гэта святла становіцца больш, Магчыма некаторы і усміхнуцца на заклід не паддавацца з спажывецкаму працвяточнаму шалюнству, Але магчыма, хтосьці і выкарыстае гэты час чаканне для духовнага ўзбагачэння. І вельмі хацелася прасіць усіх вернікаў. Традыцыйна, хто лічыць сябе хрысціянамі, розных канфесій, і каталіцкай і праваслаўнай і розныя пратэстанцкія адгалінаванні. Адвент гэта перыяд супакою каб падрыхтоўка даожга нараджэння праходзіла ў гэтым перыядзе супакою. Калі будзе гэты спакою душы, тады зусім іншае будзе адчуванне і самого свята.